На Белсаті новини. Коротко про головне для вас розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Нацыянальны календар прышчэпак у Беларусі аднавілі. У яго дадалі вакцынацыю супраць віруса папіломы чалавека, пашырылі групу насельніцтва, якую трэба вакцынаваць супраць пнеўмакокавай хваробы, і ўвялі бустерную вакцыну супраць кохлікавай інфекцыі. Гэтак, паводле Міністэрства аховы здароўя, прышчэпку супраць віруса папіломы чалавека будуць рабіць дзяўчатам ва ўзросце 11 гадоў. Супраць пнеўмакокавай інфекцыі маюць прышчапляць дзяцей ва ўзросце 2, 4 і 12 гадоў жыцця. Бустерную вакцыну супраць кохліку пачнуць рабіць дзецям у 6 гадоў. Пакуль установы здароўя ладзяць запіс ахвочых прайсці вакцынацыю. Першыя прышчэпкі пачнуць рабіць у гэтым красавіку. Гэтаксама ў Беларусі працягнулі тэрмін вакцынацыі супраць грыпу і ковіду. Бізнес былога ўласніка вострава Чысціні Віктара Рамука ізноў збанкрутаваў. Цяпер гаворка пра вытворчую кампанію «Ромакс». Гэта ўжо трэцяя за месяц фірма-прадпрымальніка, якую пастанову суда прызналі неплатаздольную. Вытворчая кампанія «Ромакс» цяпер у стане ліквідацыі. Уласнік заяўляў у судзе, што памер актываў дазволіў бы фірме разлічыцца з банкам, аднак паводле пастановы эканамічнага суда Гарадзенскага раёну кошту маёмасці ўласніка недастаткова, каб пакрыць пазыкі. Віктар Рамук – заснавальнік групы кампаніяў «Ромакс», у якую раней уваходзіла і гандлёвая сетка востраў Чысціні з маку. Крамы зазналі фінансавыя цяжкасці пасля цікавасці да бізнесу з боку сілавых структураў. Гаспадара кампаніі Віктара Рамука з жонкаю арыштавалі ў 2022 годзе пасля ператрусаў у офісах з ініцыятывы ДФР. Паводле выдання «Наша Ніва», Рамука затрымалі, а пазней выпусцілі з СІЗА за вялікі выкуп і прызначаныя штрафы ў эквіваленце $7 мільёнаў. Сайт Petitions BY і сацыяльныя сеткі праекту унеслі ў спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Абноўлены пералік на сваёй інтэрнэт-старонцы апублікавала Міністэрства інфармацыі. У сярэдзіне снежня парталу прыгразілі ў тэлеграм-канале, набліжаным да Губазіку. Там намякнулі, што дзейнасць каманды пад пільным вокам сілавікоў, а тыя лічаць, што актыўнасць на сайце выкарыстоўваецца, маўляў, у экстрэмісцкіх мэтах. Petitions BY або «Зручны горад» – праект, што збіраў электронныя петыцыі ад грамадзянаў ад праблемаў двараці раёну да агульнанацыянальных і дапамагаў скіраваць звароты ў дзяржаўныя органы. Святы скончыліся, наступствы засталіся. Гэтак за падрыў петарды ў грамадскім месцы упершыню ў Беларусі вынеслі адміністратыўнае пакаранне. 40-гадоваму жыхару Чачэрску прызначылі 5 сотняў арышту. Суд палічыў падрыў петарды дробным хуліганствам, што парушыла грамадскі парадак. Як адзначыла выданне «Флагшток», мужчына мог правесці Новы год за кратамі. Паводле раскладаў судоў, апошняя пастанова ў райцэнтры была вынесеная 30 снежня. А вось у Шчучыне праз петарду падлетак трапіў у хірургічнае аддзяленне. Няшчасны выпадак здарыўся з 12-гадовым школьнікам. Як ён распавёў, знайшоў петарду на вуліцы і змеркаваў падпаліць. Цяпер у хлопца тэрмічнай апёкі сярэдняй цяжкасці. 4 студзеня ў Беларусі ўвялі забарону на продаж петардаў і салютаў. Пастанову прынялі ў сувязі з павелічэннем выпадкаў траўмаванняў. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, толькі за першыя 2 дні студзеня у Беларусі ад піратэхнікі пацярпелі 26 асобаў. Пераблытала педаль тормазу і газу, ды знесла бетонную агароджу. З кіраваннем не справілася жыхарка Баранавічаў, што была за стырном аўтамабіля «Тэсла». Пра інцыдэнт стала вядома тэлеграм-каналу «Беларусь замкадам». ДТЗ адбылося каля хлебакамбінату на вуліцы Лермонтова. Кіроўца, якая пераблытала педалі, знесла цэлы пралёт. З месца здарэння 35-гадовая жыхарка Баранавічаў з'ехала, аднак была затрыманая. Свае паводзіны жанчына патлумачыла інспектару стрэсам. Алкаголю ў крыві кіроўцы не выявілі. Не менш як 5 загінулых ад лясных пажараў у Каліфорніі. У Лос-Анджелесе трывае эвакуацыя насельніцтва. Полымя дасягнула галівудскіх узгоркаў, згарэлі дамы мадэлі Пэрэс Хілтон і актора Энтані Гопкінза. Полымя ахапіла больш як 1000 гектараў. Яго не могуць стрымаць праз сухое надвор'е і моцныя вятры. Загад эвакуявацца атрымалі больш за 100 000 асобаў. У тым ліку тыя, хто жыве і працуе ў раёне Галівудскага бульвару. Амерыканская акадэмія кінамастацтва вымушаная перанесці абвяшчэнне намінантаў на прэмію «Оскар». Гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах.
Подписывайтесь на канал, калі вы живете не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў разам з Белсатом. У мяне на гэтым усё. Інфармацыйнае падсумаванне дня глядзіце ў аб'ектыве 20. Заставайцеся з Белсатом.